У вырашэнні проблем грамадзян необходимо кироваться принципами законности и человечности. Такое меркаванне выказал помощник президента Беларуси, инспектор по Гомельской области Юрий Шулейко, подчас приему у Добруши. По его словах, необходимо, каб на звороты максимально оперативно реаговали мясцовые улады. Не обовязково выник будет на корысть того, кто звертался, але человек повинен отримать подробязное тлумачение, чему было принято то эти иншее рашэнне. Усяго на сустрэчу с помощником президента записалися больше як 30 человек. Гэта жыхары Добрушского района, а таксама Гомеля, Веткі і Жлобіна. У центры увагі оказаліся пытанні працаўладкавання, жыллёва-камунальнай гаспадаркі, рамонту дарог і прадастаўлення жылля. Некаторыя праблемы атрымалася вырашыць адразу на месцы, іншыя ўзяты на кантроль памочніка прэзідэнта. Телеканал «Беларусь-4» признаны лепшым электронным сродкам масавай інфармацыі Гомельскай вобласці. У Жлобінскім районе падвялі вынікі рэгіянальнага спаборніцтва сярод журналістаў і рэдакцый. Лепшая рэдакцыя газеты «Калінкавіцкія навіны». Лепшая арганізацыя тэлебачання і радыё – телеканал «Беларусь-4» Гомель. Сярод журналістаў узнагароды атрымалі рэдактар аддзела культуры газеты «Гомельскія ведамасці» Дмітрий Чарняўскі і наш калега, спецыяльны корэспандэнт тэлерадыёкампаніі Гомель Алег Сенцюроў. Лепшым фотокорэспандэнтам стала Ганна Пашченка з «Гомельскіх ведамасцяў». За 10 гадоў правядзення абласнога конкурсу яго пераможцамі сталі амаль 90 журналістаў і фотокорэспандэнтаў, а таксама 40 калектываў друкаваных і электронных СМИ. Пытанне самовольного будаўніцтва у Гомелі абмеркавалі на пасяджэнні гарвыканкама. У мінулым годзе было прынята 8 рашэнняў аб зносе самовольных збудаванняў. Аб гэтым паведаміў начальнік управлення архітэктуры і горадабудаўніцтва гомельскага гарвыканкама Юрый Літвінаў. Дарэчы, пратакол аб адміністрацыйным парушэнні складаецца ў любым выпадку самовольных дзеянняў. Аднак, калі грубых парушэнняў зямельнага заканадаўства і нормаў будаўніцтва няма, зносу можна пазбегнуць. Абавязковая умова – распрацоўка праектна-каштарыснай документацыі. Дарэчы, штраф для фізічных асоб за самавольнае будаўніцтва складае ад 20 до 50 базавых велічынь. Індывідуальны прадпрымальнік будзе плаціць да 100 базавых, юрыдычная асоба – каля 500. У хуткім часе чакаецца змяненне ў законе, якое стане моцным стрымліваючым фактарам для недобрасумленных забудоўшчыкаў. Для некаторых катэгорый штрафы ўзрастуць удвая і больш. З 1 ліпеня зменяцца правілы на лічэнне дапамог на дзяцей. Тыя, якія выплачваюцца на дзіця да 3 гадоў, пачнуць пералічваць двойчы ў год, з 1 лютага і з 1 жніўня. Акрамя таго, новы законапраект прадаставіць людзям, якія выхоўваюць дзяцей, роўныя правы на сацыяльную дапамогу, незалежна ад віду іх рэгістрацыйнага ўліку. Раней было толькі па месцы пражывання, а зараз і па месцы часовага знаходжання. Таксама дакумент прадугледжвае, што сем'і, ў якіх бацькі, інваліды першай ці другой групы, будуць атрымліваць дапамогі на старэйшых за 3 гады дзяцей да дасягнення імі 18 гадоў. Пры гэтым сын ці дачка можа бясплатна вучыцца ва ўніверсітэце. Такое ж права будуць мець і сем'і, дзе адзін з бацькоў інвалід першай групы, а другі даглядае яго. Права на дапамогу атрымаюць цяжарныя жанчыны, якія сталі на ўлік да 12-тыднёвага тэрміну, не толькі ў дзяржаўных, але і ў прыватных клініках. Больш за 100 праграм знаходжання для безвізавых турыстаў падрыхтавалі туроператары Гомельскай вобласці. У праграму ўваходзяць трансфер, харчаванне, пражыванне, экскурсіі. Усяго распрацавана 125 турыстычных маршрутаў: пешаходныя, веласіпедныя, конныя, водныя, аўтамабільныя і нават адзін авіямаршрут. Пры гэтым набірае папулярнасць прамысловы турызм, які сёння развіваюць больш як 20 прадпрыемстваў. Дарогамі вайны, міру і працы. Марш-акцыю пад такой назвай сёння напередадні гадавіны пачатку Вялікай айчыннай вайны правядзе ў Рэчыцкім раёне абласное аддзяленне Беларускага фонду міру. Мэта – захаванне памяці аб загінуўшых, ахвярах і разбурэннях у гады вайны, аб мужнасці і гераізме беларусаў. У праграме ускладанне кветак да мемарыялу абаронцам айчыны ў парку Перамогі і наведванне шэрагу населеных пунктаў Рэчыцкага раёна, дзе будуць ушаноўваць лепшых прадстаўнікоў працоўных калектываў, арганізацый і прадпрыемстваў. У прамым эфіры праграмы «Добры вечар, Гомель» гаворка пойдзе пра рыбалку. Для кагосьці гэты спосаб правядзення часу стаў адпачынкам, для кагосьці – спаборніцтвам, а для кагосьці – здабыткам. Глядзіце праграму «Добры вечар, Гомель» сёння ў 20:40 на тэлеканале «Беларусь-4». Каманды з усіх рэгіёнаў краіны прымуць удзел у рэспубліканскай спартакіядзе школьнікаў па веславанні на байдарках і каноэ. Спаборніцтвы будуць праходзіць на веслярным канале ў Якубоўцы. Сёння адбудзецца цырымонія адкрыцця, а таксама стануць вядомы першыя пераможцы. Чакаецца, што ў рэспубліканскай спартакіядзе ўдзел прымуць больш як 130 спартсменаў з усіх абласцей Беларусі і горада Мінска. У складзе каманд толькі самая лепшая, а таму барацьба за медалі будзе яскравай. Завершацца спаборніцтвы 22 чэрвеня.